Яна, не стой на месце, допомагай. Говори, что дай ей робить. Зараз что-нибудь открутим и проверим мой способ. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядулечка Добродей. Ой, а вы не подскажете, куда мне свой куфар поставить? Ставьте на звычайное место. Але ж у вас столькі тут усяго. Стауте! Куфар нам подойти. Калі ласка, ад чароўнага куфара адыдзіце. Гэта чаму яшчэ? Не задавайте столькі пытанняў. Яна давай отвёртка. Сябры мае, калі не раскажаце, што тут адбываецца, я зусім пайду ад Ой, вас. ну не хвалюйтесь, дядулечка Добродей. Нічога дрэннага. Просто мы вам дапамагчы хочам. Дапамагчы раскруціць мой чароўны куфар? О, хітренькія якія. Мы іншае прыдумалі, мы вырашылі ваш куфар больш сучасным зрабіць, каб вам не цяжка было яго насіць. Вось як. Добрая справа старэйшым дапамагаць. Толькі куфар у мяне незвычайны. І таму раскажыце, калі ласка, што вы збіраецеся з ім рабіць, каб не зламалі? А вы нам дапамагаць будете? Якім чынам? Скажите нам докладные памеры куфра. Даўжыню, вышыню. Так. Вышыня 20. І шырыня 20. А теперь мы поспробуем приладить до вашего куфра колы. О, колы? Ага, вы яго за вяровачку цягнеце. А куфар сам едет. О, а што? Добрая ідэя. О, усё лягчэй будзе. А толькі як па лесвіцы і колы, і куфар цягнуць? Ой, Тёма, як? О, у мяне тут новая ідэя з'явілася. О, на лыжы куфар паставіць? Не, о, глядзіце, снег то ёсць, то яго няма. Ну і што? А мы, дзядуля Добродзей, зробім ваш куфар з радыёкіраваннем. А что? Классная идея! Трэба антенну зрабіць. А у мяне і дрот для гэтага ёсць, і пульт знойдзецца. Ой, ой-ойачкі. Трэба мой чароўны куфэрак ад гэтых вынаходнікаў ратаваць. Выпрабаванні пачынаюцца. Янка, цісні кнопку. Чароўны, калі ласка, перанясі сам сябе ў казку. Цісні, цісні. А где он? Снег. Ой, Тёма, что ж мы нарабілі? Не панікуй, Янка. Так і трэба, пульт спрацаваў. Куфар паляцеў на сваёй самай вялікай хуткасці ў якую-небудзь казку. Вось бачыце, дзядуля Добродзей, Ага. вам нічога насіць не трэба. Толькі б ведаць, куды мой куфар адправіўся, а то ў ім усе казкі пераблытаюцца, і што рабіць будзе? О, Тёма, давай вяртаць куфар назад і зрабі гэта як мага хутчэй. Не падганяй мяне, а то я што-небудзь пераблытаю. Зараз ён вернецца, абавязкова. Тёма, націскай на ўсе кнопкі. Націскаю. куфар чароўны, зрабі ласку, сам вяртайся з казкі. О, вось ён. А вы хваляваліся. Здаецца, не адну гадзіну разбірацца трэба, каб усё на свае месцы паставіць. Але добра, што ўсё добра скончылася. Ну як, дзядуля Добродзей, вам спадабалася, як хутка куфар лятаў? І сам, як самалёт рэактыўны. Вжык-вжык. Спадабалася, але прабач, Тёма, мне спакайней. О, калі куфар у маіх руках. Але ж яго цяжка насіць. Нічога, нічога. Я прайду, пастаўлю куфар, адпачну і далей пайду. І ўсё на месцы. І за ўсё я спакойны. Дзядуля Добродзей, у мяне яшчэ ідэя з'явілася. Зноў касмічныя хуткасці? Не. Мы па чарзе будзем вам дапамагаць куфар насіць. А можа мы разам? Мы з Тёмам удваіх, ведаеце, якія моцныя. А несці асцярожна будзеце? О, можете давяраць нам, дзядулечка. Супер асцярожна. Давайте. О, а? А можа, спачатку мультфільм паглядзім, а то я чамусьці стамілася. Ну, мультфільм, дык мультфільм. Куфэрак чароўны, калі ласка, пакажы нам цікавую казку. Ой.
Ну все, мы Готовые. Говорите, куди ваш куфер однести. Так. Няхай тут пастаїть. Я ж буду їм ревізію робити. Але ж ми вам допомагати хотіли. Вельми. Самая лепшая допомога, коли ви приберете цацки і пойдете спать. А ви нам цікаві сни обіцяєте? А як же? Доброй ночи, маленькие. Вочки закрываются, сны казки починаются. Довгий день, теплий день, отплыває за облаки. Синій тень, сонний тень, отползає в кут далекий. Збігли зайки всі в ліси, змовкли птушок голоси, і бусли в гнездо сховали своє довгі носи. Баю-бай, баю-бай, оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, оченяти закривай. Покрийся на росе, потухають зорки з плюшки, гулі всі, казки всі, поховані под подушки. Спять і мишки, і стрижи, спять машини в гаражі. Ти так само каля мами, тихо-тихий